Трагедыя адбылася ў адной з кватэр шматпавярховага жылога дома. У госці да 37-гадовай жанчыны зайшоў яе знаёмы, 31-гадовы мясцовы жыхар. Яны ўжывалі спіртныя напоі, у нейкі момант паміж імі адбыўся канфлікт. У ходзе сваркі жанчына ударыла мужчыну ножом у шыю. Удар аказаўся смяротным. Па факце забойства ўзбуджана крымінальная справа. Падазроная затрымана.